Гэта пора, з вами Евген Волошин. Перад Новым годам я апісваў магчымыя станоўчыя сцэнары для Беларусі, што ў 24 годзе могуць здарыцца перамены. Але я абавязаны апісаць і жудасны сцэнар, які, на жаль, таксама магчымы, і гэта сцэнар вайна. Калі вы думаеце, што сітуацыя адноснай стабільнасці ў Беларусі гэта назаўжды, то так думаць вялікая памылка. Гэта астравок стабільнасці, ён можа проста знікнуць. Паглядзіце, якія падзеі адбываюцца ў свеце, вайна пад нашымі межамі. І Беларусь, на жаль, у віры гэтых працэсаў. Беларусь таксама уцягнутая, заангажаваная ў вайну, пакуль што не ў прамым сэнсе. Але ўсё гэта можа змяніцца і ў вайсковым плане, і ў эканамічным плане ўсё можа зруйнавацца. У мяне, канешне, спадзевы на люты сакавік 2024 года, што звышдзяржавы, ЗША і Кітай дамовіліся, каб паспрабаваць змяніць палітычныя эліты ў Расіі, і тады будуць перамены ў Беларусі ў хуткім часе. А што калі не? Што калі стратэгічныя мэты Кітая зусім іншыя? Што калі яны пабачылі слабасць захаду і паспрабуюць пазмагацца за дамінацыю, стварыць новую фашысцкую вось, каб кіраваць усёй планетай Зямля. Это цалкам імаверна. Дык вось, калі нічога не зменіцца ў Расіі праз некалькі месяцаў, это вельмі дрэнная для нас навіна. Пра вось гэты сцэнар з вайной я раней нават баяўся гаварыць, выстаўляць пра гэта відэа. А днямі на платформе Рацыі выйшла гутарка з аналітыкам Сергеем Бульбам, і ён пра гэта сказаў. Фактычна ў Беларусі склалася сітуацыя двоеўладдзя. Александр Лукашенко і Віктор Лукашенко, яны не маюць ужо такую паўнату ўлады, якую мелі да 2020 года. У іх з'явіліся сур'ёзныя канкурэнты, гэта генералы-ястрабы, выхадцы з рэжыма, абсалютна прарасейская групоўка. Пра персону нумар 1 з гэтай групоўкі вы можаце паглядзець відэа. Я выстаўлю лінк пад гэтым відэаматэрыялам, таксама можаце паглядзець на канале. Не буду ў гэта паглыбляцца. Дык вось, на базе ўнутраных войскаў МСРБ ствараюцца новыя спецпадраздзяленні. Нам паведамляе прапаганда, што гэтыя спецпадраздзяленні для таго, каб сустракаць каліноўцаў з Украіны. Але все разумеюць, што пры сённяшняй хадзе падзеяў это абсалютна нерэалістычны варыянт. Каліноўцы мяняць рэжым у Беларусь вось так проста з Украіны не пойдуць. Для чаго тады ствараюцца новыя вось гэтыя спецпадраздзяленні? Дык вось, першая функцыя вось гэтага атачэння, гэтых канкурэнтаў Лукашэнкаў, у тым, каб за Лукашэнкам прыглядаць, каб ён не пачаў дрейфаваць, манеўраваць у бок захада, а ён спрабуе. Пасылае сігналы Польшчы, Літве, Украіне, з пераменным поспехам, але спрабуе гэта рабіць. Тут жа гэтая групоўка канкурэнтаў, новыя затрыманні, знішчэнні помнікаў і гэтак далей. У выпадку, калі пэўныя чырвоныя лініі Лукашенка пяройдзе, каб проста ліквідзіраваць ягонае атачэнне. Это першая місія. А другая місія абслугоўваць інтарэсы Пуціна. І вось гэта вельмі небяспечная для нас рэч. Паслухайце фрагмент гутаркі з Сергеем Бульбам. Зараз это самое про тое, што Пуціну цікавы канфлікт Беларусь краіна НАТО, менавіта не Расія, а менавіта Беларусь краіна НАТО, для таго, каб паглядзець, як будзе дзейнічаць НАТО. Ці ўключаць яны свой 5-й пратакол, як яны што будуць рабіць, як яны будуць рэагаваць. Так от, на маё разуменне, Лукашенко дачакаўся таго моманту, калі якраз ён можа даведацца з тэлеграм-каналаў про тое, що карпенкоўскія атрады дзе-небудзь уже пад Вільняй захапілі пару плацдармаў і чакаюць прыбыцця беларускіх ССО. Другі бок, унутры Беларусі, які, скажем, сфармаваўся вакол Вальфовіча Карпенкова, на маё разуменне, это чыста прарасійскае лобі. Я заўсёды здзіўляўся ў гэтым плане, здавалася б, Лукашенко якраз славіўся заўсёды этой звярынай інтуіцыі. І таму мяне вельмі здзіўляе зараз, калі ён дае Карпенкову рабіць тое, што Карпенков хоча рабіць. Хаця, ў прынцыпе, я вам скажу так, што яшчэ на пачатку этого года я чуў ад беларускіх сілавікоў сур'ёзнага ўзроўню, што
Лукашенко уже не может снять Вольфович. Я не ведаю, на чым это грунтуецца, якія там супрацьвагі, якая там сістэма этих супрацьвагаў у іх, але ж ён уже не можа яго зняць. Заўсёды мяне здзіўляла тое, што Карпенкову спакойна даюць рабіць гэтыя атрады. 7 атрадаў ужо зроблена, яшчэ 2 атрады запланавана на пачатак наступнага года. Плюс розныя там атрады з піянераў паляўнічых там і гэтак далей. Это сур'ёзная сіла ўжо. Это ўжо можна ісці і Лукашенко скідваць, по-мойму. Атрады фармуюцца быццам на базе ветэранаў унутраных войск, але ж, глядзі, неяк так незнарок пачынаюць там праяўляцца, што там аказваецца ўжо куча вагнераўцаў. От адзін з тых, хто зараз каго апрылюднілі як адзін з кіраўнікоў Вагнера, это пазыўны Брэст. Пазыўны Брэст, ён сапраўды беларус. Ён сапраўды беларус, больш таго, ён афіцер славнай 32-14. Была інфармацыя пра тое, што каля 630-650 вагнераўцаў атрымалі беларускія пашпарты, але ж па лініі Эдуарда, это ведомство Міністэрства ўнутраных спраў, якое занимаецца легалізацыяй агентуры. Так вот, знаёмства з ідалогіяй сённяшняй, якая культывуецца зараз унутры вот этих новоствораных падраздзяленняў, я вам скажу, што это штурмавікі. Вось так, шаноўныя сябры Беларусі, Літва на шарзе, як гэта ўвогуле стала магчымым? Рэч у тым, што дабіваць Расію патрэбна было ў другой палове 2022 года, вось калі яны былі разгромленыя на поўначы Украіны, адышлі ад Кіева, увогуле пакінулі поўнач Украіны. Тады падраздзяленні былі здорава разгромленыя, былі нанесеныя вялікія страты, у украінцаў быў кураж. Вось гэта быў момант, калі патрэбна было максімальна дапамагчы і выканаць гістарычную місію. Гэта не было зроблена. Другі шанс быў падчас контрнаступу 2023 года. Але ва Ўкраіну не даставілі неабходную зброю, атакамсы, якія ляжалі на складах, самалёты. Было дастаткова часу, каб абвучыць пілотаў, даставіць всю эту авіяцыю ва Ўкраіне. І пачынаць патрэбна было ўжо ў сакавіку месяца, пакуль расейцы не акапаліся. Усё гэта не было зробленае. Там і яшчэ шэраг іншай зброі. Захад праявіў слабасць. А як паводзіць сябе агрэсар, людажэр, калі ягоная ахвяра дапускае слабасць, так? Альбо, ведаеце, у рынгу, як паводзіць сябе баксёр, які там амаль што пабываў у накаўце, але выстаяў, выйшаў са стану грогі, канешне, ён хоча сам накаўтаваць свайго саперніка. І таму Пуцін, пабачыўшы эту слабасць, такія агрэсары не даруюць гэтага. І самая прывабная мэта на дадзены момант, это нават не Украіна, украінцы пакуль што трымаюцца, пакуль што. А самая прывабная мэта гэта Балтыя. Таму што з Беларусі па сувалкаўскім калідоры за дзень можна адрэзаць Балтыю ад заходняй цывілізацыі. Вось у чым праблема. Але Літва, Латвія, Эстонія гэта краіны НАТО. Хто ведае, як адрэагуе НАТО, так? І вось каб праверыць баяздольнасць НАТО і не атрымаць удар у адказ па Маскве, Пуцін паспрабуе зрабіць гэта рукамі беларусаў, на жаль. І вось гэтае спецпадраздзяленне, я перакананы, я згодны з Сергеем Бульбам, яны рыхтуюцца для таго, каб здзейсніць правакацыю ў межах сувалкаўскага калідора і паспрабаваць адрэзаць Балтыю ад заходняй цывілізацыі, а заадно праверыць боегатоўнасць Паўночна-Атлантычнага альянсу. Ці так гэта? Я спытаўся ў аўтарытэтнага вайсковага эксперта з Украіны Сергея Грабскага, чалавека вельмі занятага, заангажаванага ў вайсковыя працэсы, но ён знайшоў некалькі хвілінаў, каб адказаць. Це буде акт агресії, спланований у Москві. І які підрозділи будуть задіяні, при цьому немає абсолютно ніякого значення. Ми маємо розуміти, що така загроза існує, вона не є на часі. Тобто ми не говоримо про те, що вона є реальною на найближчі кілька місяців, але потенційно, враховуючи специфіку і території, специфіку реакції країн-членів НАТО, специфіку, власне, Литви та інших країн Балтії, ми не можемо відкинути вірогідність того, що Путін, зазнавши серйозних невдач в Україні і маючи на меті показати якісь досягнення,
Він може спробувати атакувати країни Балтії, тому що фактично всі червоні лінії перейдені, і ми вже з вами знаходимося у стані такої перманентної війни на кілька напрямків. І саме з цим пов'язані певні приготування Російської Федерації на всіх напрямках, зокрема на білоруському, на Балтійському напрямку і навіть на фінському напрямку, де відновлюється Ленінградський військовий округ. Другі сцэнар, які абсалютна чытаецца, гэта тое, што расейцы зноўку нападуць на Украіну з тэрыторыі Беларусі. А чаму не? Што будзе гэтаму ўвогуле замінаць? Вось гэтай лініі там умацаванняў уздоўж гэтай 1000-кіламетровай мяжы. Я думаю, што гэта не стане рашучай праблемай. Тым больш, што Украіна можа саслабець. Вы бачыце, якія ўжо вядуцца размовы, нам бы выстаяць. А яшчэ прыкметы палітычнага крызісу. Бо вось гэта эйфарыя з контрнаступам, это вялікая памылка, это пузыр раздзьмуты, так? Грамадства спадзявалася і грамадства расчаравалася. Яно не было аб'ектыўна праінфармаванае пра тое, што няма неабходнай зброі. Навошта это рабілася, я не разумею. І зараз прыкметы палітычнага крызіса павылазілі вельмі сур'ёзныя праблемы, так? Ужо імкліва падае рэйтынг Зеленскага. На жаль, ёсць праблемы з карупцыяй. Карупцыянеры у палітычных элітах хочуць жыць, як і раней, там набываюць там асабнякі за асабняком. Все гэтыя праблемы трапляюць у СМІ. Таксама там шмат агентуры, это не сакрэт. Нават у самых высокіх эшелонах улады людзі, якія раней там працавалі з Януковічам, там ёсць рускаміраўскі шлейф, так? Яны таксама дэструктыўна дзейнічаюць. І Украіна з усіх гэтых прычынаў, калі Захад пільна тэрмінова проста не зменіць сваю палітыку, не акажа неабходную дапамогу, Украіна будзе саслабіваць. І лагічны крок, што можа здарыцца напад з тэрыторыі Беларусі на Кіеў, так, это невялікі, непрацяглы шлях, а войска стомленае, бачыце, праблемы ўжо кажуць у голас, што неабходная мабілізацыя, не хапае ваяроў. На жаль, і такі сцэнар можа нас чакаць. І тут ужо ў гэтай сітуацыі зноў-такі ўжо ўсё, там вайна падступіць вельмі сур'ёзна да межаў НАТО, тут ужо могуць быць задзейнічаныя натаўскія войскі, так? І што стане арэнай вайны ў такой сітуацыі? Беларусь. І ніхто нас не будзе шкадаваць, ні расейцы, ні натаўскія войскі. І ўсе гэтыя жудасці, якія мы бачым, са зруйнаванымі дамамі, з дзесяткамі ці сотнямі тысячаў забітых. Усё гэта можа здарыцца ў Беларусі. Што тычыцца вось гэтага сцэнару нападу на Украіну з беларускай тэрыторыі, па-мойму, відавочна, Сергей Грабскі кажа, што это немагчыма ў найбліжэйшае паўгода. Ну, што там бачыць, што няма дастатковага вайсковага кантынгента расейцаў. Ну, яны ж там пастаянна праводзяць мабілізацыі, перакінуць дастатковы кантынгент за некалькі сутак там ці за тыдзень. І гэта можа здарыцца, на жаль. І я падсумую, што гэта будзе вельмі небяспечны год для Беларусі. Калі Захад не возьмецца за галаву. Я нядаўна пабываў у Чэхіі. Матрошкі прадаюць цэнтры горада для турыстаў. Слухайце, ну не даходзіць да людзей. Яшчэ нядаўна расейцы кантралявалі вас. Вот Чэхаславакія, там, Венгрыя. Яшчэ нядаўна яны былі ў вас. Это ж можа паўтарыцца. Не даходзіць это да людзей абсалютна. Ну, да некаторых даходзіць. Вось Шольц ужо сказаў, што трэба рыхтавацца да вялікай вайны. Там пераўзбраенне войска. І бачыце, немцы, дзе Германія, паслухайце, дзе Літва, да? Тыя ўжо там пачынаюць рыхтавацца. Палякі гэта разумеюць. Літоўцы гэта разумеюць па-свойму, што небяспека можа быць блізкай. Ну, у Літве, людзі пакуль не асэнсоўваюць, якая небяспека насамрэч можа іх чакаць. Калі Захад не возьмецца за галаву, будзе вялікая катастрофа. У тым ліку для Беларусі, нават для Беларусі ў першую чаргу. Калі ў Расіі не здарыцца катаклізмаў, так, калі не зменяцца палітычныя эліты, для нас это, на жаль, вялікая праблема. На каго можна спадзявацца? Хто можа вырашыць гэтую праблему? Шансы вырашыць яе ёсць. Беларусы таленавіты народ. Паглядзіце, як выйшла з эканомікай. Там датацыі, недатацыі ад Расіі.
Ну, як таленавіта падчас вот этих санкцый, як змаглі дыверсіфікаваць экспарт, утрымаць эканамічную сітуацыю. Слухайце, ну майстры баланса, это трэба прызнаць. І так у многіх сферах беларусы умеюць балансаваць, не рабіць лішніх эмацыйных крокаў. Я вельмі спадзяюся, што такія рэальныя суб'екты, якія могуць змяніць сітуацыю, пераламаць яе, яны знаходзяцца ў Беларусі. Я не кажу пра палітычныя суб'екты за межамі Беларусі, паслухайце, это смешна пра это гаварыць. І Зянон Станіславович Пазняк, чалавек, які бачыць стратэгічную карцінку і рэалістычныя сцэнары, як можа павярнуцца сітуацыя, прама сказаў у інтэрв'ю на пары, што толькі беларусы ўнутры Беларусі, толькі беларускі народ. Што патрэбна зрабіць? Па-першае, вось гэтыя генералы ястрабы, абсалютна прарасійскія, які абслугоўваюць Пуціна там і вырашаюць свае асабістыя задачы. Іх не павінна быць на авансцэне. Другое, вось гэтая жудасная фашыстска-расейская прапаганда, я не ведаю, як яшчэ гэта назваць, вот гэтыя заронкі, Бондаравы, но гэтых людзей не павінна быць, разумееце, ў медыйным полі. Яны наносяць вялізную шкоду для Беларусі. І, в прынцыпе, падобна кшталту актывісты, у якіх сёння ёсць уплывовая крыша, так бы мовіць. Специфика Беларуси такая, что все это прозвища, все это групповки, ячейки, яны вядомыя. И разобраться с ими это справа некалькіх дзён, калі будзе на гэта палітычная воля. Ну и, конечно, павінныя быць спыненыя рэпрэсіі, а все палітвязні павінныя быць вызваленыя. Ну а далей это справа ўжо беларускага таленту, так, умение балансаваць палітычна. Разумееце, дамовіцца і з палякамі, і з літоўцамі, і з украінцамі, вельмі асцярожна паводзіць сябе з Расіяй, таксама умець балансаваць з расейцамі, не пусціць сюды сур'ёзны па колькасці вайсковы кантынгент. Кітай, ЗША, я думаю, што все это па сілах і напрацоўкі ў Беларусі ёсць. Но дзейнічаць патрэбна ў беларускіх нацыянальных інтарэсах. Я вельмі спадзяюся, што многія ўжо гэта зразумелі, што за такія рэчы, як беларуская мова, нацыянальная годнасць, трэба стаяць, а часам стаяць на смерць. Я спадзяюся, што беларусы гэта асэнсавалі. Калі ж усё мное пісанае, адказныя людзі, так, будуць паводзіць сябе пасіўна, ну то нас чакае вялікая катастрофа. Я думаю, што кадры жудасных знішчэнняў, якія мы бачылі вось ва ўкраіне, такія кадры з Беларусі могуць абляцець увесь свет, але не дай Бог.